Сёння сталіцу Польшчы, Варшаву наведваюць кіраўніца бяданага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская і блогер ды былы палітвязень Сергей Ціханаўскі. Цяпер яны сустракаюцца з кіраўніцтвам Рэспублікі Польшча, а на 20-ю гадзіну менскага часу прызначаны мітынг сустрэчы з Ціханаўскім у цэнтры польскай сталіцы. Проста цяпер у прэзідэнцкім палацы прысутнічае здымачная група Белсату з аповедам з месца падзеяў Аліна Скрабунова. Свой візіт у Польшчу былы палітвязень Сергей Ціханаўскі пачаў з прэзідэнцкага палацу ў Варшаве. Тут яго таксама дэлегацыю, з якой ён прыехаў, Святлану Ціханаўскую, прадстаўнікоў офісу Святланы Ціханаўскай і народнага антыкрызіснага ўпраўлення, чакала сустрэча на вышэйшым узроўні з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам. Пасля прэзідэнцкага палацу прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці на чале з Сергеем Ціханаўскім і Святланай Ціханаўскай скіраваліся ў Міністэрства замежных справаў на спатканне з міністрам Радославам Сікорскім. Дарэчы, ён быў сімвалічным хростам Сергея, пакуль той сядзеў у турме ў Беларусі. Адразу, як стала вядома пра вызваленне Сергея Ціханаўскага з турмы, Радослаў Сікорскі напісаў у былым твітары вітальныя словы. Маўляў, Сергей, ты патрэбны вольнаму свету. А пасля дадаў, што Польшча працягне змагацца і за свайго грамадзяніна, палітвязня Анджэя Пачобута, якога рэжым Лукашэнкі працягвае незаконна ўтрымліваць у турме. Сустрэча з Сікорскім адбываецца таксама без прысутнасці медыяў. Таксама Сергей Ціханаўскі мае намер сустрэцца і з беларускай дыаспарай. Ужо неўзабаве о 20-й гадзіне ля помніка Каперніка ў Варшаве, дзе штотыдзень праходзяць акцыі ў падтрыманне беларускіх палітвязняў, адбудзецца мітынг сустрэча Ціханаўскага з беларусамі. Аліна Скрабунова, Белсат. Жывую трансляцыю сустрэчы апазіцыйных лідараў з беларусамі ў Варшаве глядзіце адразу пасля студыі Белсата 20 паводле Менску. Не прапусціце. І на фоне прыезду ў польскую сталіцу Сергея Ціханаўскага ў чатах беларусаў Польшчы невядомыя спрабуюць збіраць асабістыя звесткі карыстальнікаў. Гэта робяць пад выглядам раздачы атрыбутыкі, сцягоў, бранзалетаў ды іншага. Для атрымання просяць запоўніць Google форму. Акрамя таго, па адмысловых тэлеграм-суполках беларускіх эмігрантаў рассылаюць фэйкавыя анонсы сустрэчы з Ціханаўскім, дзе называюць няправільны час і месца. Меркавана гэта робяць беларускія спецслужбы. Пра гэта ўскосна сведчаць дзясяткі паведамленняў у тых жа чатах, у якіх шукаюць фатографаў. Ім за шчодрыя ганарары прапаноўваюць здымаць удзельнікаў акцыі з Ціханаўскім. Як заўважыла наша Ніва, адзін з аккаунтаў, з якога публікавалі такія абвесткі, належыць рэдактарцы Вікіпедыі Вользе Сітнік. Жанчына цяпер за кратамі ў межах справы вікіпедыстаў. Раней беларускія сілавікі замаўлялі здымкі акцыяў беларусаў у замежжы, пасля чаго распачыналі супраць удзельнікаў акцыяў крымінальныя справы. Міліцыя затрымала 11 мінчукоў, якія вымагалі грошы ў крамах і на аўтазапраўках на Меншчыне, Гарадзеншчыне і Магілёўшчыне. Як піша МУС, яны пад выглядам пакупнікоў шукалі ў гандлёвых кропках пратэрмінаваныя тавары і пагражалі скласці скаргі. Каб пазбегчы гэтага, прапаноўвалі гандлярам ці ўладальнікам бізнесу купіць у іх вучэбныя курсы. Паводле міліцыі падазраваныя заснавалі шэраг фірмаў, якія спецыялізаваліся на продажы курсаў. Цяпер шкоду ацэньваюць на 80 тысяч рублёў. Агулам у арыштаваных канфіскавалі тэхніку, аўтамабілі і 60 тысяч рублёў наяўнымі. Следчы камітэт адкрыў справу за вымаганне здзяйснення групай асобаў. Цяпер арыштаваным пагражае да 15 гадоў зняволення. Сотні крымінальных справаў, больш за 1500 фігурантаў. Гэта не чарговая хваля палітычных рэпрэсій у Беларусі, а спосаб змагання сілавікоў з праблемаю падзяжу быдла ў нашай краіне. Мой калега Владзіслаў Корсак на аснове дакументу гомельскай пракуратуры, да якога атрымаў доступ Белпол, высветліў, што насамрэч адбываецца ў сферы жывёлагадоўлі ў Беларусі і хто адказны за гістарычна самыя высокія паказнікі гібелі жывёлы. Гомельскія пракуроры паехалі ў палі выконваць даручэнні Лукашэнкі, а менавіта праводзіць наглядныя мерапрыемствы ў сферы аграпрамысловага комплексу. А там суцэльная катастрофа. Прынамсі, гэта вынікае са здабытага Белполам ліста пракуратуры Гомельскай вобласці да старшыні Гомельскага аблвыканкаму. У лісце вынікі пракурорскіх правяранняў розных аб'ектаў аграпрамысловага комплексу ў апошнія гады, у тым ліку 100 магільнікаў для быдла ў красавіку-траўні сёлета. Тут і перапоўненасць гэтых магільнікаў, парэшткі жывёлінаў тырчаць проста з-пад зямлі і няправільнае іх рыхтаванне і адвольнае пахаванне быдла.
Пры наяўнасці свабоднага месца ў біяметрычных ямах пахаванне жывёлы ажыццяўляецца ў лясным масіве за 500-750 метраў ад магільнікаў для быдла. Найбольш складаную пракуроры называюць сітуацыі ў шэрагу гаспадарак Калінкавіцкага, Кармянскага, Петрыкаўскага і Хойніцкага раёнаў. Скотомогильники в лесах у нас, чтобы от тех же прокуроров это скрыть. Потому что прокурор придет, скотомогильник посчитает, там 100 голов лежит, а у тебя по бумагам только 3 головы пало. Ну, и цифры, вот я как раз таки озвучиваю цифры, это непримерные, а так и есть. 3 упало, а на самом деле их сотни. Пракуроры сведчаць, што розныя парушэнні выяўленыя ў траціне абследаваных аб'ектаў. Понимая то, как действительно работает система, можно сказать, что 35 – это максимально заниженная цифра. 30 лет Лукашенко выстраивал вот такую вертикаль, при которой одни прячут, другие ездят, находят, но все равно рисуют цифры не те, потому что это может быть проблема для других. И в конечном итоге это все такой замкнутый круг. З ліста вынікае, што парушэнні паўтараюцца, нават нягледзячы на ранейшае прыцягненне вінаватых да адказнасці. Раённыя ветэрынарныя станцыі ігнаруюць пракурорскія прадпісанні ці падыходзяць да іх фармальна. Нярэдка ж асобы адказныя за той ці іншы працэс у гаспадарках проста адсутнічаюць. Накрыўка біяметрычнай ямы магільніку для быдла не зачыненая на замок. Адсутнічае брама і траншея па перыметры з валам з унутранага грунту. Кіраўнік не прызначыў адказнай асобы за магільнік для быдла. Справядлівае пытанне. Ну што ж такое перашкаджае працаўнікам на месцах прытрымлівацца стандартаў, ды больш-менш дбаць пра тыя быдламагільнікі і іншыя аб'екты ды тэхналагічныя працэсы? Закавыка ў грошах, а дакладней у іх адсутнасці, сведчаць нашы эксперты. Калгасы, райподы і іншыя дзяржгаспадаркі існуюць у нястачы. У той жа час дзяржава патрабуе дадаткова ашчаджаць, да таго ж пастаянна падвышаць паказнікі продажу прадукцыі, адсюль і прыпіскі. Кормов нормальных нет, насколько мы знаем, опять-таки из различного рода документов. Ветеринарные там условия тоже не соблюдаются. А показатели нужно в плановой экономике постоянно только повышать. Вот и люди идут на такого рода преступления, и они идут, потому что сама система их заставляет идти на эти преступления. Татальнае безграшоўе і адсутнасць гаспадара на зямлі прычыны і масавага падзяжу жывёлы, якім нядаўна гучна абураўся Лукашенко. Уж я вам головы поснимаю точно. У нас в сельском хозяйстве нету бизнеса. Есть просто выполнение планов. Выполнение планов, ну, соответственно, и заработки там такие. А где низкие заработки, соответственно, и мотивация у людей такая же к работе. Ну, проще закопать в лесу этого теленка, чем думать, как его спасти жизнь. У лісце пракуратуры Гомельскай вобласці згадваецца таксама ўскрыццё магільнікаў ды выманне адтуль тушаў быдла. Пракуроры дапускаюць, што далей тое мяса магло трапіць у продаж. Дарэчы, гэткія факты сталі публічнымі сёлета ў красавіку, таксама дзякуючы Белполу. Паводле здабытых тады дакументаў, мяса з магільнікаў магло трапіць у тым ліку ў школьныя сталоўкі. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Беларусы зноў скардзяцца ў тыктоку на свае праблемы і зноў не зусім эфектыўна. Надоечы жыхары вёскі Махнавічы на Салігоршчыне запісалі зварот да Лукашэнкі наконт закрыцця іхнае крамы. Але мясцовыя чыноўнікі, прынамсі пакуль, абяцаюць толькі аўтакраму. Тым часам сам Лукашенко нядаўна патрабаваў, каб да яго звароты не даходзілі, а вырашаліся на месцах. Што хвалюе беларусаў у тыктоку і як рэагуюць на такую актыўнасць улады? Марыя Сысой. Ликвидация торговой точки – это для нас какая-то последняя капля. Мы очень надеемся, что мы будем услышаны. Чарговая вёска збіраецца на сход і просіць не закрываць сваёй крамы. 2 месяца таму новы двор на Случчыне. Там пытанне дагэтуль не развязалі. Прадаўца не знайшлі. Цяпер Махнавічы на Салігоршчыне. Вёска на 150 жыхароў, летам на 250. Вельмі просіць не пускаць аўталаўкі, бо быў горкі досвед. Звяртаюцца наўпрост да Лукашэнкі. Пры гэтым перапрашаюць і кажуць, што мясцовым уладам пісалі. Нам только со всех углов говорят, мы должны понять. Мы то и дело 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закрыли, закопали школу.
Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад и когда закрыли сельский клуб. У відэа амаль 900 тысяч праглядаў і больш за 2000 каментароў. Мноства з іх пра такія ж праблемы ў іншых вёсках. Чыноўнікі на рэзананснае відэа адказалі: кадраў няма, заменяць аўтакрамай тройчы на тыдзень і нават прыедуць на сустрэчу з жыхарамі. Пры гэтым некалькі тыдняў таму Лукашенко патрабаваў: Одно из направлений вашей работы администрации президента – мое, естественно, обращение к гражданам. Их в идеале быть не должно. Как минимум обращения не должны доходить до уровня администрации президента. Они должны решаться на местах. Гэтыя мясцовыя ўлады, яны ж таксама не валодаюць там цалкам велізарнымі паўнамоцтвамі. Самае галоўнае, што бюджэт размяркоўваецца ўсё роўна праз Менск. Бо калі ты пераразмяркуеш бюджэт самастойна, умоўна кажучы, ці нават праз складаную бюджэтную працэдуру, то ўсё роўна могуць прыйсці КДК і скажуць: слухай, ну так ты тут паўнамоцтвы перавысіў. Хто не хоча гэтага рабіць? Адсюль усё роўна раней ці пазней усе пытанні даходзяць да Лукашэнкі. І ён такую сістэму сам выбудаваў. Беларусы скардзяцца ў тик-току на, здавалася б, далёкія ад палітыкі рэчы. Гнілая бульба ў крамах, праблемы з жытлом для шматдзетных сем'яў ці дзіўныя патрабаванні да настаўнікаў. Я прочитал то, что писали сегодня в тиктоках там и прочее наши преподаватели, учителя. Один написал, а другие там сотнями, тысячами реагируют. Нагнуть государство скандалом уже точно ни у кого не получится. Это всем желающим на заметку. А если нужно будет, то в ответ на публичную неправду от какого-то гражданина государство выкатит неприятную для кого-то, но чистейшую правду. Праўда выглядае на тое, што тик-ток, ну і доўгія перапіскі з вертыкаллю — гэта ўсё, што сёння застаецца беларусам. Там адміністрацыі Лукашэнкі, ну так, можна ісці ў тик-ток, і я думаю, што вось гэтыя калектыўныя звароты, дарэчы, яны вельмі добрыя. У тым сэнсе зразумела, што вось ён просто той самы тур, ён дастаў з усіх агульных зваротаў, зварот адной жанчыны, там знайшоў на яе кампрамат. Ну а калі цэлая вёска скардзіцца, цэлая вуліца, цэлы дом, ну які кампрамат тут можа быць? Людзі просто хочуць вырашыць свае пытанні. Тыдзень таму ўлады прызналі экстрэмісцкім фармаваннем проект Petitions BY, які так у студзені дадалі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Там у апошнія гады публікавалі збольшага мясцовыя побытавыя звароты. Марыя Сысой, Белсат.